Добрий вечір. Віншую всіх глядачів колиханки з Новим годом. Ого! Ми вже отримали подарунки від Дядулі Мороза. А тут знову сюрпризи. Ой, сюди тільки. Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Привітання, Буслик. Ой, з Новим годом тебе, Яна. І я віншую всіх з Новим годом. Ой. Ого! Буслик, а кому ти подарунків стільки подрихтував? Це не я подрихтував. А хто тоді? Ой, такі пригожі. Ну, напевно, Дядуля Мороз вирішив зробити нам більше подарунків, тому що ми увесь год були послухняними. Ой, це вельми приємно. Але чому він не покинув подарунки під ёлочкою, як робить це звичайно, а розклав по покої? Не ведаю. Напевно, повинно бути написано, кому який подарунок призначений. Так. Я уверена, що більшість картоночок для мене. Добрий вечір! І з днем народження колиханки! Віншую вас, сябри, і наших любимих глядачів. Ось оно що! Неужели ви забилися на такое свято? Не, не забылись. Ні? Просто новогодними подарунками были заняты. Віншуємо тебе, Надеечка, і з Новим годом, і з днем народження любимої програми. Між іншим, наші колиханці сьогодні сповняються 45 годов. Разом з колиханкою до сну рихтувалися і ваші батьки, і навіть бабулі з дядулями. Іногда приємно кожен вечір розмовляти з вами, дівчинки і хлопчики, показувати цікаві мультфільми і жадати усім солодких снов. Уділки-гляделки, а чому ви подарунки не відкриваєте? Да ми не ведали, для кого яны. Новогодние подаруночки мы уже отримали. А гэта сюрпризы для колиханки на день народження від усіх наших сяброў. Іх столькі, што яны нават у пакойчыку не ўмясціліся. Здорово! А давайте хутчэй їх розглянемо. А давайте. Так. Ой, якая прыгажосць! Гэта пяро жар птушкі. Яно натхняе малых на творчасць. Ой, гэта цудоўна. Сапраўды, на такое перо паглядзіш, і адразу хочацца намаляваць штосьці. Ці напісаць верш, ці вывучыць танец. Дякую, жартушка. Прилітай до нас со своєї казки. Давайте глядзець далей. А вось гэты падарунак даслаў нам Вінні-Пух. О, Так. свояк-топи. Так. Вось. О, трымайце. Ой, дякую за солодкий подарунок. Вінні жадае нам усім моцнага здароўя. Ой, сапраўды, Так. ласавацца таким подарунком і корисна, і смачна. Галоўнае, каб топы яго ўвесь не злопаў. Так. О, як цудоўна! А гэта кніжкі казак. Іх даслалі нам Маша з мядзведзем. Ой, цікавыя кніжкі нават няўрымслівую Машу затрымліваюць на адным месцы. І яна з такім захапленнем чытае іх у свых мядзведзяў. Ось і ми їх разом почитаємо, а потім обміркуємо, які кому більш сподобалися. А зараз, мої маленькі, яшчэ адзін падарунак. Ой, а хто гэта? Якія прыгожыя. Гэта жыхары казачнай краіны. Яны прыляцелі нас павіншаваць. Ой, няўжо і ў казачнай краіне мы папулярныя? Вядома, там кожны дзень дзеткі глядзяць калыханку. Ой, як прыемна.
Глядите, як упрыгожыліся жыхары казачнай краіны. Бачна, што яны вельмі выхаваны і ведаюць правілы ветлівасці. Вядома, яны ж глядзяць калыханку, а мы заўсёды гэтыя правілы паўтараем. Ой, Надзейка, як цудоўна ты ўсё перакладаеш. А як гэта ў цябе ўсё атрымліваецца? Вядома, я ж чарадзейка, таму магу рабіць тое, што не атрымліваецца ў іншых. Ой, здорово! Ой. Якая у нас цудоўная кампанія! Так здорово, што ў Новы год і дзень нараджэння праграмы мы сустракаем разам з сябрамі. Нам трэба абавязкова зрабіць фота на памяць. Ой. Ой, паважаныя госці, а давайте разам паглядзім мультфільм. Калі ласка, выбірай мультфільм. Ой. Ой, а дзе нашы госці? Яны паляцелі ў сваю казачную краіну. Шкода. А я планавала яшчэ столькі ўсяго паказаць нашым гасцям. А я не паспела пачаставаць прысмакамі. Ды вы яшчэ сустрэнецеся, калі будзеце падарожнічаць па краіне фантазій. Я хачу пасябраваць з хлопчыкам. Цікава, чым ён займаецца? Ходзіць у школу, як і мы? Вядома, і кожны вечар ён глядзіць калыханку. І ў яго нават была мара аднойчы трапіць у сваю любімую праграму. Ой, і мара здзейснілася? Менавіта, таму што ён гэтага вельмі жадаў. Ой, значыць, гэта быў падарунак для яго? А атрымаўся сюрпрыз і для нас, і для ўсіх гледачоў калыханкі. Цудоўна! Я жадаю усім нашым гледачам прыемных сюрпрызаў і здзяйснення мар. Я хачу адправіцца ў казачную краіну, дзе жывуць нашы госці. Ты можаш зрабіць гэта нават сёння. У сне. Тады давайце хуценька рыхтавацца да сну. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Чароўных сноў, дзяўчынкі і хлопчыкі. Дабранач, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лески, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само, каля мамы, тихо-тихий